Хто-небудь з дорослих читання возьме? І перше, і друге? Поділіться. Покинь меня, Пане Боже мой, не отходь от меня, поспешайся на допомогу мою, Пане моц збавлення моєго. Сьогодні розпочинаємо 31-ю звичайну неділю у літургічному році. І дякую Богу за минулий тиждень, як і просимо дальше благословення для нас, для наших сім'їв. А гэтую святейшую ахвяру я складаю у інтенції ружанцових колков, які є в нашій парафії, обласку для усіх удільників ружанцової молитви, каб молитва приносила великі плоди не тільки для парафії, але і для усіх тих і тих намірах, у яких люди моляться. А мы, как будто принять удел в этой святейшей Евхаристии, перепросим Бога за наши грехи. Споведаемся Богу. Славу нам, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина.
святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христос, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Отец-Народный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно себе грехи свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешно себе грехи свету, прими моление нашее. Яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Всемогутный милосердный Боже, по Твоей воле верные Твоего на Тебе служат. Покорно Тебе просим, дай нам силы переодоливать пирожкови и вкнуться до вяца на разбавление. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи благодарить едности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Читание книги мудрости Соломона. Пане, увесь свет перед Тобою, як вагання шаля, або як кропля ранішньої роси, якая випадає на землю. Але ти лікуєшся над усіма, бо все можеш, і не зважаєш на грехи людей, как они могли навернуться. Бо любиш ти усьо, що існує, і нічим, що створив, не гребуєш. Бо коли б нешта ненавидел, гэтага б не створив. Як бы могло трывать что-небудь, коли б ты не захотел? Ці як заховалося в тое, что было не покликано тобою.
але ти усё шкадуєш, бо яно твоє. О, Пане, які любиш життя, нетленний дух твой ёсть на усім. Тому ти поступово показуєш помилки тим, хто упав. Нагадуєш їм, у чим яни грашать. І навчаєш, каб яни покинули зло і повірили у Тебе, Пане. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду Тебя славить, Бог и Владар мой. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду величать Тебе, Бог и Владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Каждый день благословлять Тебя буду и восхвалять имя Твое на веки вечные. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Он милосердный и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый. Он добрый до всех, и милосердность Его над всеми створениями Ягодыми. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Нехай славит Тебе, Пане, усе Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства, и могутность Твою обвещают. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Он верный во всех своих справах, и святый во всех своих справах. Он подтримливает всех, кто падает, и поднимает всех пригнеченных. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Читание другого послания святого апостола Павла до Тессалоникийців. Брати, ми завсюди молимося за вас, щоб наш Бог признав вас годними покликання і виконав усякую добру волю і справу віри у нас. Щоб прославилося ім'я нашого Пана Єсуса Христа, Пана Єсуса у вас, і ви в нім, поводле ласки Бога нашого і Пана нашого Єсуса Христа. Просим вас, брати, односно пристя нашого Пана Єсуса Христа і нашої зустрічі з ним. Не спішайтеся гублять ровновагу ці бентежиться. Ні за духа, ні за слова, ні за послання, якое-нибудь от нас, що ніби вже надиходить день Пана. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
Jesús увайшоў у Єрихон і праходзіў праз яго. І вось адзін чалавек па імені Закхей, кіраўнік мытнікаў багаты, стараўся ўбачыць Езуса, хто ён такі, але не мог з-за натоўпу, таму што быў малога росту. Забегшы наперад, ён залез на смахоўніцу, каб убачыць яго, бо ён павінен быў там праходзіць. Калі Езус прыйшоў на гэтае месца, паглядзеў уверх і сказаў яму: «Закхей, хутчэй спускайся, бо сёння мне трэба быць у тваім доме». Той хутка спусціўся і прыняў яго з радасцю. А ўсе, убачыўшы гэта, пачалі на пракаце казалі, што ён зайшоў пагасціць да грэшнага чалавека. Закхей жа устаў і сказаў пану: «Вось, палову маёмасці сваёй пане я дам убогім, і калі каго ў чым ашукаў, аддам у 4 разы больш». Езус сказаў яму: «Сёння прыйшло збаўленне ў дом гэты, таму што і ён сын Абрагама, бо сын чалавечы прыйшоў знайсці і выратаваць тое, што загінула». Гэта слова Пана. Сегодня литургия Божьего Слова накіроўвае нас на больш глыбокае зразуменне вялікай любові Бога да свайго стварэння і айцоўства. Мы, як людзі ў гэтым свеце, напэўна, па-рознаму падыходзім да прыняцця, зразумення, згадзіцца ці не аб прысутнасці Бога, веры ў Бога. Тут присутні я і ви, напевно, це ті, хто приймає правду о Божій присутності і створенні цього світу. Але за окнами нашої святині вельми шмат тих, для кого це обиякове і глибоке є тих, хто не цікавиться, ёсць Бог чи немає того Бога. Як напевно, є ті, які шукають усіх магчимих поводів, як тільки удоводить, що Бога в Богові немає. Это то, что дотычыць нашей поставы, самого человека, самого створения этого света. Але якая постава Бога? А постава Бога у сьогоднішнім першым чытанні вельмі добра падкрэслілася, што яна у любові для свайго стварэння. Усё, што Бог стварыў, яно належыць да яго. Яно з'яўляецца часткай яго. І не можа ён іначай падыходзіць, як з любов'ю і вялікай троскай аб тым, што належыць да яго. І вось цяпер, калі так спаглядаем на гісторыю збаўлення, можам для сябе, напэўна, як людзі веруючы ў першай калеі, падкрэсліць, што Бог ніколі не пакідае чалавека незалежна ад таго, чы ён пры ім, чы ён моліцца да яго, чы ён увогуле адвярнуўся і дзесьці там блукае па сваіх уласных дарогах. Бог заўсёды стварае розныя магчымасці, каб гэтага чалавека паставіць на дарогу добрую і самае галоўнае, каб яго вярнуць да сябе. Можам трошкі знайсці такое параўнанне ў сям'і, дзе бацькі сапраўды любяць сваіх дзяцей. А дзеці, як ведам, яны розныя. Адныя паслухмяныя і сапраўды побач з бацькамі стараюцца ствараць найлепшыя магчымасці, каб адудзячыць бацькам за той час, які яны падаравалі для іх падчас выхавання. Але ўсе тыя, якія не зразумелі падыходу бацькоў, палічылі, што яны іх агранічваюць, і пайшлі ў свет вольны. І вось пытанне, чи бацькі, якія любяць сваё дзіця, яны адвернуцца ад свайго дзіцяці, таму што адвярнулася дзіця. Я думаю, што і вы, як і я, спаткалі шмат такіх сітуацый, дзе маці і бацька у жалю свайго сэрца будуць перажываць вельмі моцна за свайго сына чи дачку, якія адвярнуліся, пакінулі, уцяклі. Але толькі не бацькі. Яны заўсёды чакаюць. Чакаюць таго моманту, калі іх дзіця вернецца. І будзе той момант вельмі моцна трывожыць іх сэрца, калі прыйдзе і дачка, чи сын, але яны ўсё зробяць тое, каб
іх дзіця пазасталося з імі. Гэта той момант, дзе мы можам больш-менш прыняць да зразумення паставу самого Бога ў адносінах чалавека. А так мы тыя дзеці, якія блукаюць і не заўсёды разумеюць. Адныя з нас, як гэтыя фарысеі, якія спаглядаюць на Езуса і не разумеюць, чаму ён ідзе да грэшнікаў, да тых, каму так направда паводле іх разумування не патрэбны. Асуджаюць, ставяць пытанне, ўвогуле, чы ён сапраўды той прарок, чы сапраўды той месія, больш таго, чы сапраўды ён сын Божы, калі ён ідзе да грэшнікаў. Якім чуем адказ Езуса? Езус вельмі проста кажа у адказ для тых фарысеяў, для тых, якія лічаць, што яны святыя ў гэтым свеце, што Бог прыйшоў у яго асобе не да тых, хто здаровыя, не да тых, хто у добрым стане і ў святасці, Бог прыйшоў да грэшнікаў. Сын чалавечы прыйшоў, каб знайсці і выратаваць тое, што загінула. Так выглядае, мои дарагія, момант параўнаўчага зразумення любові Бога да чалавека, любові чалавека да Бога. І неважна, наколькі чалавек далёкі ад Бога, Бог будзе неўстанна ставіць на дарозе чалавека розныя знакі, розныя магчымасці, каб толькі чалавек мог знайсці і вярнуцца на дарогу Божую. Каб мог сапраўды знайсці ў сабе радасць прысутнасці самого Бога. І тут падыходзіць такі момант, як наша ўласная з вами пастава, ужо людзей веруючых. Бо так направда мы з вами гэта інструмент у руках Бога. І калі мы сапраўды даёмся Богу ў рукі, то Бог выкарыстоўвае нас як інструмент не толькі для нас самых, бо наўзаем мы таксама павінны быць добрымі сведкамі, каб адзін аднаго ўмацоўваць у веры і дапамагаць прыходзіць да Бога. Але таксама, каб і мы з вами маглі быць гэтым інструментам для тых, хто загінуў. Загінуў у зразуменні такім духовным, для тых, хто загубіўся, для тых, хто не можа знайсці яшчэ дарогі. Вельмі часта я падкрэсліваю, наколькі важна быць сапраўдным сведкам. І ведаеце, у гэты момант важна, каб кожны з нас зрабіў такія ўспаміны сабе, дзе, у які момант па-за касцёлам, па-за сям'ёй, па-за супольнасцю людзей веруючых стаўся такім сведкам сваёй веры. Я толькі магу сказаць аб тым, што калі ты прыходзіш у месца публічнае, дзе не ведаеш хто, чи там людзі веруючыя, чи не веруючыя, і проста чыніш знак крыжа, а гэта сапраўды нялёгка. Я хоць і святар, але ведаю, як гэта часам бывае, спаглядаючы на гэтых розных людзей, нават так няёмка. Чи ты знаходзішся у аэрапорце, чи ты знаходзішся дзесьці у вагоне поезда, чи, магчыма, гэта які-небудзь аўтобус. І тут падыходзіць момант, калі трэба сапраўды стаць сведкам, але не сведкам паняцця, што ты чыніш спецыяльна, вось хай паглядзяць на мяне, якія пабожныя, якія не добры. Не. Ну, я веруючы чалавек. І калі я сядаю, напрыклад, з'есці, то перад гэтым я ўчыню знак крыжа. Калі я сеў чи да цягніка, чи да аўтобусу і маю ехаць далей, я чую знак крыжа, каб Бог благословил мяне на гэтых дорогах. Не таму, што я хочу камусь гэта паказаць, але гэта пастава моей веры. І вось тут надыходзіць момант, як на гэта рэагуюць людзі. А людзі рэагуюць па-рознаму. Першае, ёсць тыя, якія абыякавыя. Ну, вся то, што ты там чыніш. Чи ты перажагнаўся, чи ты не, чи там молішся. Яны жывуць сваім уласным жыццём.
Найчастей гэта датычыць моладзі, якая ў вушы ставіўшы навушнікі, уключыўшы якую-нибудь громкую музыку, і яны нават не спаглядаюць, што робіцца побач вось тут пры табе. Ёсць тыя, якія спаглядаюць і цешацца, што яны не адны такія веруючыя людзі, і больш адважна таксама чыняць знак крыжа. Бо яны ведаюць, што і не будзе сорамна, бо яны не адны такія. Хоць пытанне, чаму сорамна? Сорамна за сваю власную веру. Другая справа, мои дорогие, гэта тыя, вось той момент, што Езус прыходзіць да загубленых і крыча, заўважаем, што Ён бачыць тех, хто знаходзіцца. Можа, гэты чалавек не заўсёды ведае, не заўсёды разумее, калі на яго спаглядаюць, але Езус бачыць. Закей, хопіць там чалавека конкретную злезть уже з яго. І вось праз наше сведчанне, мои дорогие, мы падобным спосабам гаворым да тых людзей, якія не заўсёды ведаюць, дзе праўда гэтага жыцця, але праўда адвечная. І калі ўбачаць нават той знак крыжа, чи якуюсь паставу нашу, як людей віруючих, що відбувається? В цей момент відбувається зерно, яке засівається у їх серці, питання, на яке вони шукати починають отказ. Чому? Чому цей чоловік так робить? Чому він це вчинив? Маю надію, що є серед вас тих, хто відає ксенза Андрея Рилку, бо він вельми часто пише на різних сторонках католицьких наших часописів, на католицьких сайтах. Так ось, коли я народився у традиційній католицькій сім'ї, польській сім'ї, де виховували від самого маленького мені молитися, я ще не розумів слова, я вже відав всі потерки, то ён пришел уже до Бога и до веры, когда уже кончил школу. А як это сталося? Это сталося дякуючи свідченню віри одного клерика. Уже такого напевно чоловіка стало, який пішов в семінарію після 40 років. А ён у школі був тим чоловіком, який займався молоддю. Тепер БРСМ називається, не знаю, як це називалося в той час, але щось подобне там було. Ось. І він был незадоволений, что его молодь ходит до костела, его забирая от его час, бо ён повинен заниматься, и он так изденервованный. Вырашил пойти в костел и разобраться под этим ксензом, бо только можно было убивать эту дуроту голову его молодь. Но ксенза не споткал этого клерика. Клерик его выслушал и кажет: слухай, дороженький, я поездил по этому свете, и нема ни одной краины былого Советского Союза, где я не был бы. Споткал разные справы, и, видишь, по всех этих дорогах завсюду спотыкал одно и то же питание. Чему люди верят в Бога? И тешуся, что я так само собой не верю в Бога. Однако, когда ты мне удоводнишь, что Бога нема, я стану по твоим Богу и буду змагаться до остатніх кроплі крові, каб здобыть твою молодь, яку ты так хочешь, на твоих вымаганиях. Ну и он был здивленный. И он вышел из этого костела весь зденервованный, по-перше, по-другое, недоразумение. На его никто не кричал, за его никто ничего не спробовал дискутовать. Але для нього це стало мотивацією, щоб шукати, не відказуючи Бог есть, а щоб шукати усіх можливих способів, щоб доказати, що Бога немає. І чим більше він шукав, тим більше він знаходив Бога. І так сталося, що він знайшов його. Сьогодні ми його відаємо як справді доброго святара, доброго науковця, якого-то не просто знати святара, як чоловік науки. І чоловік, який не тільки сам поглибляє цю віру в Бога, але допомагає і іншим цю віру знайти. Czyli коли ми ставаємося добрими свідками своєї віри, то ми приходимо навіть до тих загублених, до тих часом грешників. А що більше? Це Бог праз нас приходить до цих людей. І ці люди, вони не потребують, вони не можуть прийняти той правди, что вот, когда мы пришли, сказали, вот есть Бог, вот есть, ты повинен верить, он скажет: отчепись от меня.
упевнений, що вельми часто і ми так з вами, а вельми шмат, принаймні за ці 4 роки, що я в Мінську живу, уже можна около 3 десятків налічити візитів до мене, коли приходять різні кришнаїти, різні евангелісти, різні баптисти, кожен спробував доказати свою правду. Я не завжди казав одразу, що я святар. На початку зими розмовляв, слухав, що ось це так виглядає. А так направду Ісус не приходить і не кричить, що ви повинні там повірити у Бога. Він приходить чинити просто добрі справи. Він лечить, він оздоровляє. Він приходить і каже, що Бог до тебе прийшов. І він не кричить, що ти повинен прийняти Бога. Він каже, що Бог до тебе прийшов. Знаєте, Бог сам приходить до чоловіка. А вже чоловік, питаючися чому, власне, як Закхей, він пустив, він шокований. Чи казав йому Ісус, що він повинен віддати полов своєї майомості? Ні. Чи Ісус від нього щось цього Богу не допомагав? Ні, Ісус від нього нічого не допомагав. Ісус просто прийшов і сказав, що збавлення прийшов в Бога. А Закхей був так щасливий, і, напевно, після цього ставив різні питання. Де це стало можливістю його стати Богом. Вельми шмат, дорогі, можемо розважатися тим, наскільки Бог любить своє створення. Але у сьогоднішньому аспекті Божого Слова, яке ми читаємо, я хотів би, щоб ми поглибили і поставили своє питання відносно, який я християнин, який я віруючий чоловік, і який я інструмент в руках самого Бога. Щоб про нас Ісус знаходив до тих людей, які, може би, хотіли знайти Бога, але не ведуть як. Які збираються на дерева, споглядають з високого звісти з побольша, але бояться увійти в це життя. А ми стали такою можливістю і допомогли їм стати на дорогу віри, допомогли стати людьми, які не тільки у пошуках самого Бога, але які становляться частиною життя Божого. А Бог, справді, нехай дає нам достатково мудрості, достатково тих сил, щоб ми могли бути добрим, моцним інструментом в руках Христа. Амінь. Визнай нашу віру, віру в одного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, и роду всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз для Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поодле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Правда, Ісуса Христа, який з мертвих повстав і зостався з нами у Христі, що дає життя вічне, внесем до Бога наші молитви.
Молимся за святый костюм, как он распаўсюджваўся по всей земле и верно выполнил свою миссию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за епископов всего свету, как яны за отвагу выступали в оборону человечей годности и кожного зачатого життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за представников влады, как принятые ими постановы забеспечили лепшую будущее для народа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за клериков нашей архидиоцезии, как они были открыты на светло Духа Святого и возрастали власти своего покликания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто вимушений працювати на одну неділю, как они знайшли в своем житті час для Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наши школы, ружанца, как Бог благословлял за их працу молитвы, а их молитва была великой эмоцией и подтримкой для тех, за кого молятся, и у тех намерах, яких они молятся. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, как мы не забывали каждый день дякувати Богу за отримані Його дари. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлих, яких вспоминаем в эти дни, всех померлих святоров, які працювали на этих наших землях. Как Бог всемогутний пробачили провины, дозволил войти в небесное благодарство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже наш Отче, обновил нас веру и любовь до Тебе, как мы верно Твоим заповедям свідчили іншого в Твоей добрині, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 327. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Пане наш Боже, нехай эта Евхаристия станет для Тебя чистая хляба, а для нас крыницей Твоей милосердности праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавительно. Как мы завсюди усюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, Богом завидя себя грешного человечества, народился с Панны Марии.
Раз свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое из мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за нелом верханем и за всеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом зимним скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Осанна на вышинях. Заправды Боже, Ты святых, хранится усялякой святость. Тому бедности усім костелом у перший день тытня, коли Иисус Христос у вас тоже спасал на апостолов Духа Святого, прас Христа просим Тебе, всемогутный. Освяти это дары Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на лук, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ламал, и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Гэта великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть и мертвого восстания Твоего Сына, охвалуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякую, что учинил нас водными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, впиваючи силой кров Христа, Дух Святый собрал в одну. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юлием и Александром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надійного воскрешення. І про всіх, хто у Твоей ласце вышел из этого света, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебя, измилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел житті вечных, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, со святым Михаилом Архангелом, со святым Максимилианом Кольбом, и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе,
огня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Павел, избавь нас от всякого злого, дай ласковость упокой дни наши, да поможи нам милосердность Твою, как мы были завсюди вольны от греха, и закованы всякого неспокою, шагали исполнение счастливой надежды, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. От Твое благодатство и моц, и хвала навеки. Слава Иисусу Христу, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидай вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить Ему супокоем и бедностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki wiaresz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiaresz na siebie grachy światu, zmiłuйся над нами. Baranku Boży, jaki wiaresz na siebie grachy światu, a dary nas упокоем. Вось, бараночку, вось той, хто бере на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 31. Пане, я не варты, как пришел до меня. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не варты, как пришел до меня. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти.
слова и душу мою очисти. Огонь и дух были в той, якая тебе народила, дух и огонь приходят у красце, так у хлебе и келиху есть дух и огонь. У твоим хлебе гине праговитость, твой келих знищает смерть, что нас поглинает. Споживаем и пьем тебе, Пане, не только как насытиться, але как жить прос тебе. Пане, я не варты, как пришел до меня, ты скажи мне только слово и душу мою очисти. Пане, я не варты, как пришел до меня, ты скажи мне только слово и душу мою очисти. Номер 290. Славьте Бога все народы, аллилуйя. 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 Славьте Бога в Его святыни, славьте Его на небосхиле моцы Ягоной, славьте Его за Его могутные справы, славьте Его за безмежную величь Ягоную. Славьте Бога все народы, аллилуйя. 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 Молимся, Пане наш Боже, умацуй нас деяние Твое и ласки, как принятый сакрамент подрихтовал нас до обетованного вечного счастья. Праз Христа Пана нашего. Об'яви парафіяни на 31-ю неділю літургічного году. Щиро дякуємо всім за супольну молитву, за прибирання території в каплиці на протягу тижня, за складне акт-вірування і за усіляку оказану допомогу. Особливо дякуємо за об'яви, складані на будову костьола. І нехай Бог добре одудячить усім, хто активно приймає уділ у підтриманні усіх справ парафії. На гэтым тыдню літургія адзначае,
4 листопада в понедельник успомин святого Кароля Боромея, епископа. 9 листопада у супогу свята гадавіни посвячення Латеранської базиліки. На гэтым тыдні таксама припадае першы чацвер месяца дзень молитву о покликании для службы Божией. Месяц листопад асаблівым чынам прысвечаны малітоўнай памяці аб нашых продках, якія папярэдзілі нас у шляху да вечнасці. З гэтай нагоды ў нашай капліцы з 1 па 8 листопада актава гэта кожны дзень 30 хвілін перад вячэрняй святой імшой адбываецца набажэнства за памежы, нешпары і чытаюцца напамінкі. У гэтым тыдні святая імша о 19 гадзіне цэлебруецца ў інтэнцыі памерлых з выпамінкам. Таксама кожную сераду і пятніцу на працягу ўсяго лістапада будзем маліцца за нашых памерлых у выпамінковым набажэнстве. Вернікі, якія падчас актавы з 1 па 8 лістапада наведваюць могілкі, могуць атрымаць поўнае дараванне грахоў, дараванне Богам часовых караў на зямлі і чысці, якое можа быць ахвяравана толькі за памерлых. Атрымаць можна толькі адзін адпуск на працягу дня пры звычайных умовах, быць у стане свячальнай ласкі, прыняць святую камунію, памаліцца ў інтэнцыях святога Айца. У нядзелю 17 лістапада ў нашай парафіі адбудзецца 4-й баль усіх святых. У гэтым годзе свята будзе праходзіць пад дэвізам «Верным хачу быць, каб святасць здабыць». Пачатак у 15 гадзін 30 хвілін. Месца правядзення залаў у чырвоным касцёле. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. Кожную сераду запрашаем на набажэнства для святого Юзафа. Усім юбілятам і іменіннікам надыходзячага тыдня складаюць найлепшыя пажаданні, здароўя, Божьего благословения, супокой в ваших сердцах, семьях. И самое главное, как богатие веры было у сердцах ваших. Столько объявов на надыходячий тыдень. Дякую великий вам за супольное разважание, как мы сапраўды могли быть добрыми сведками и как могли зразуметь великую любовь Бога до каждого из нас. От этой любовью дарится дары. Примите Божие благословение. Он за вами и с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Богу. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь з нашим порятунком, Святый Архангел Михаил, молися за нас. Номер 103. Ця